Так, Адальсьён, як я і абяцаў, вось табе казка. Назва яе «Поп-ашуканец». Адзін поп не раз угаварваў веруючых, каб не скупіліся на ахвяры пану Богу. Ахвяры — это жертва. Типа, я понимаю, так, жертва, подношение. Не ахвяры, подношение, наверное. Бог, казаў поп, не только любіць ахвяры, але і добра ўзнагароджвае тых, хто яму гэтыя ахвяры прыносіць. Вось, скажам, ты ахвярыш Богу свечку, або нават і авечку, или ці цэлую карову, а ён табе за гэта ў 10 разоў больш верне. Так што не скупіцеся, паважаныя парафіяне, нясіце і вядзіце ў святую царкву хто што можа. Наслухаўся гэтых козняў адзін бедны чалавек, і захацелася яму паспрабаваць шчасця. Але што ж ахвяраваць пану Богу? Каня ў яго няма, авечак і свіней таксама няма. Адна толькі худая рагуля. Ой, показала, што рогалік. Нет, это рагуля. Адна толькі худая рагуля у гаспадарцы засталася. Давай, кажа ён жонцы, хоць сваю рагулю ахвяруем Богу. Калі ён нам верне ў 10 разоў больш, то мы адразу і разбагацеем, купім і коня, і авечак, і свіней. Давай, згоджваецца жонка, няхай будзе так. Будзе зіма, а карму у нас кот наплакаў. Накінуў бедны чалавек вяроўку на рогі сваёй кароўцы і павёў яе на папоўскі двор. Вось бацюшка кажа, мая ахвяра пану Богу. Бяры яе і маліся, каб ён вярнуў мне ў 10 разоў больш. Зрадаваўся прагны на чужое дабро поп, забраў беднякову рагулю і далучыў яе да сваёй чарады, да стада. Добра, кажа, зрабіў ты, чалавечак, чакай, Бог табе ўсё верне. Тым часам мінула зіма. Вясной выпусціў поп сваю чараду кароў на пашу. Прыгрэла сонейка. Напалі на кароў сляпні ды авадні. Каровы як зігазуюць з пашы. Беднякова рагуля пабегла па прывычцы не на панскі двор, не папускі двор, а да свайго старога гаспадара. А з ёю, не разабраўшы, яшчэ і 10 сытых папоўскіх кароў паджаглі. Убачыў гэта бядняк і крычыць: «Глядзі, акуліна! Колькі наша рагуля прыбытку прывяла!» Выбегла жонка з хаты і радуецца: «Праўду, казаў поп, гані іх у хлеў, я зараз з даёнкаю прыйду». Загнаў гаспадар карову хлеб, баба падаіла іх, а тут і поп на двор заходзіць. «Мае, кажа, каровы да цябе прыбеглі». «Як это твае?» – здзівіўся гаспадар. «Гэта ж мне Бог вярнуў за рагулю ў 10 разоў больш, як ты і сам казаў». «Не аддам». Поп і туды, і сюды, ды так нічога і не зрабіў.